Як беларускія прапагандысты адрэагавалі на падзенне рэжыму Башара Асада ў Сырыі. Дзяржаўныя медыя ўжо называюць паўстанцаў Сырыі апазіцыяй, хоць яшчэ некалькі дзён таму тэрарыстамі. Афіцыйныя рэсурсы не асвятляюць прычыны зрынання Асада, а таксама ролю Расіі ў падтрыманні яго. У асноўным яны перапісваюць інфармацыю з расійскіх рэсурсаў. Самога Асада прадстаўляюць як лідара Сырыі і былога прэзідэнта. Прыгора Заронак напісаў, што Расія праігрывала крымскую вайну, японскую, Сталін праіграваў Югаславію, Грэцыю, Іран, але мы заўсёды ў выніку перамагалі глябальна, не падайце духам. Яго калега Александр Шпакоўскі вырашыў паглядзець на ситуацию про стосунки Беларуси и Сырии. Значит, в отношениях с нашей страной Асад всегда вел себя честно, порядочно. Тот характер сирийско-белорусских связей и фон в межгосударственных отношениях был благоприятным. Поэтому мы не будем бросать камни в свергнутого президента.